Аклад гэтай іконы 30 год таму знайшла на гарышчы Галіна Нечаева ў Добрыжскім раёне. Саму ж ікону, як жартуе дырэктар Веткаўскага музею, шукалі даўжэй, чым ён жыве на свеце. І знайшлі. Абраз Мікіта воін у жыцці мяжы 18-19 стагоддзя перадалі ў музей дар. Конечно, музей бы зрабіў усё, каб набыць гэту ікону нават за грошы, калі б прыйшлося, але яе падарылі музею. Гэта такі падарунак вельмі важны, я кажу, вось двухсэнсоўны. Можна падарыць, добрую справу зрабіць, а можна мець давер да музея, да ягонай справы. І вось аклад, ікона, гісторыя прамежкам 30 гадоў, гісторыя жыцця людзей. Ікону перадалі ў музей бясплатна, бо ўсе ў наваколлі ведалі, што адмыслоўцы гэты абраз шукаюць. Тое, што для кагосьці кавалак старой дошкі з фарбай, для іх бясцэнная спадчына і унікальная гісторыя. Ікону чакае цяпер доўгая рэстаўрацыя. Зрэшты, аклад да яе працаўнікі музею таксама збіралі літаральна па фрагментах, а потым ікона закладам з'явіцца ў экспазіцыі музею. Фонд Веткаўскага музею стараабрадніцтва і беларускіх традыцый сёння складае больш за 13 000 экспанатаў.